Найстарэйшы фотаклуб краіны, народны фотаклуб Мінск, летась адзначыў сваё 60-годдзе. І не выпадкова ён распачаў свой новы сезон выставы фотографа, які увайшоў у лік 11 намінантаў трыеннале сучаснага мастацтва 2020 на дзяржпрэмію ў раздзеле фотаздымак. Женя всегда участвовал во всех клубных выставках, в сборных, в общих, но вот такой персональной, большой выставки у него не было. До этого все работы серии я его как-то более-менее знал, но вот когда они так сошлись, как говорится, в одну точку, когда мы начали выбирать, работа была над альбомом, там еще, и увидел, что материала достаточно, чтобы сделать персональную выставку. Экспозиция, я считаю, получилась очень такая сильная, она и цельная по замыслу, цельная в подходе и глубокая, в общем-то, по содержанию в каждой работе. В экспозіцыі прадстаўлены фатаграфіі ў тэхніцы класічнай брома-сярэбранай фатаграфіі. І асаблівасць у тым, што толькі на праяўку і друк аднаго здымка сыходзіць па 5-6 гадзін. Спраецыраваны малюнак з фотастужкі праяўляюць, прамываюць, фіксуюць і высушваюць. І робіцца гэта ў пэўны момант часу з пэўнымі параметрамі ў працэсе, і паўтарыць адбітак адзін у адзін ужо ніколі не атрымаецца. Почему именно сделал именно серебряную фотографию? Потому что она мне дорога в прямом и в переносном смысле. Я делаю не просто прямой отпечаток, а еще дополнительную какую-то обработку, различную химическую. Для каждых кадров по-разному, в зависимости от того, какой там сюжет. Шлях да свету – гэта толькі першы крок да прэзентацыі творчасці Яўгена Гараўскага. У наступным годзе аўтар адзначыць свой юбілей вялікай персанальнай выставай, а фотаклуб «Мінск» працягвае знаёміць гледачоў з беларускімі сучаснымі фотамастакамі. У хуткім часе тут прэзентуюць экспазіцыю новага аўтара.